Одна з самых беспантовых экскурсій у маім жыцці была ў Смаленск. Настаўнікі напакавалі аўтобус 9-11класнікамі і накіраваліся ў бок Масквы. А па расійскі бок мяжы мы, школьнікі, запыталіся, дзе тут туалет, на што дзядзька-памежнік адказаў вельмі коротка: паўсюль. 9- і 11класнікі ўсю ноч пілі півалду і нешта больш моцнае, цяжка ванітавалі, а пасля апынуліся ў музеі, дзе нам паказвалі нейкія там ільняныя рушнікі. На слушнае пытанне, і чым гэта, выбачайце, адрозніваецца ад Беларусі, прагучаў адказ, што сутнасна нічым. Калі вас не цікавяць мае прыгоды, дык вось гісторыя. У Смаленску стаіць былы дом саветаў, колішні дваранскі сход, а на ім вісіць шыльда з надпісам: тут 30-31 снежня 1918 году адбыўся першы з'езд кампартыі Беларусі, ды абвясцілі БССР. То бок Смаленск стаў першай сталіцай савецкай Беларусі, хай і на вельмі кароткі перыяд яе існавання. 100 гадоў таму беларускасць Смаленшчыны не выклікала сумневу ані ў расійскіх навукоўцаў 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, ані ў бальшавікоў, ані ў палітыкаў БНР. Куды ж тады сплыла беларуская Смаленшчына? Мы канал «Загляне сонца». Давайте разбірацца ў гэтым пытанні. Людзі і плямёны ў дагістарычны перыяд сяліліся не па нейкіх там межах, а там, дзе зручна і выгодна, па рэках, напрыклад. Межы вызначаліся прыроднымі умовамі. У выпадку Смаленшчыны гэта стары акоўскі лес. Гістарычна ніякага падзелу паміж сучаснай Полаччынай і Віцебшчынай ды Смаленшчынай не існавала і існаваць не магло. Гэта адзін рэгіён, заселены крывічамі. Я зараз чытаю мемуары Валентина Кудовіча, дык ён узгадвае, што на пачатку 90-х існавала група беларусаў, якія вельмі і вельмі тапілі за тую крывію. Хто такія крывічы, адкуль яны ўзяліся, тэма для асобнага відоса. Пішыце, калі ласка, калі вам гэта цікава, і мы абавязкова зробім. Дарэчы, ёсць просьба падпісацца на наш канал і памятаць, што мы робім беларускі YouTube разам. Усё гэтае падняпров'е і падзвінне ўтварала адзін круты вельмі рэгіён, размешчаны таксама вельмі і вельмі ўдала на рачных, то бок гандлёвых артэрыях. Першыя ўзгадкі пра Полацак і Смаленск амаль адначасныя, з разбежкай у адзін гадок. 862 і 863 адпаведна. Далей у абодвух гарадах самастойныя князі, якія дамаўляюцца, ваююць, мірацца з іншымі рускімі лідарамі. Ну, то бок, ідзе нармалёва такое для таго часу развіццё. Гэта яшчэ час Русі, калі ёю кіравалі ўчорашнія варагі-вікінгі. Унук Владзіміра Манамаха, Расціслаў Смаленскі, ў 1128 годзе паслаў усіх нахер і пачаў падкрэсліваць сваё асобнае смаленскае княства. Смаленск раней яшчэ хрысціўся, меў свайго епіскапа, што заўсёды было важна, а таксама крутыя гандлёвыя сувязі, напрыклад, Готланд, Рыга і там іншыя. У 13 стагоддзі тут была свая нямецкая калонія з царквой Маці Божай, якая мела ўласны двор. Яшчэ цікава пра святого Меркурыя Смаленска. У 1238 годзе, калі татары сунуліся на Смаленск, той з імі файціўся, забіў нейкага іспаліна, але пасля сам вельмі брутальна загінуў. Адрубілі чалавеку галаву і селяві. Татараў тады перамаглі, а шалом, піку, дэталі рыштунку Меркурыя пяшчотна захавалі і толькі часам раздавалі на іншыя беларускія землі як вельмі святыя прадметы. Народ верыў, што ў часы напасцяў на беларускую зямлю розных там чужацкіх зграяў наш нацыянальны герой, святы Меркур, уставаў з дамавіны, браў зброю, садзіўся на каня і нішчыў ворагу, чым спрыяў крыўскім перамогам. А кажуць яшчэ, што няма беларускага эпосу. Вось вам, калі ласка, Меркур, які ўстае з магілы, сядае на каня і дае ўсім па галаве. Чэл чытаецца як ваяр-заступнік і Смаленску, і беларускіх земляў. І не трэба нам там святого Александра Неўскага, або там Ушакова, Нахімова, Леніна, Сталь, нікога не патрэбна. Дзякуй вялікі. Ёсць такі тэрмін «смаленская брама». Это Дняпро плюс Двіна. Стык шляхоў і адначасна брама як на ўсход, так і на захад. Хто валодае ёю, той кантралюе патокі. І грашовыя, і людскія, і ваенныя. За Смаленск думалі яшчэ Міндоўг з Эрдзівілам, а гэты вектар працягнулі далейшыя нашы вялікія князі. Смаляне ў прынцыпе не супраць, бо ёсць жа фактар татарскай небяспекі, таму лепш з Літвой. Так яна і збіралася як канструктар. А ніякіх ідэалагічных перашкодаў не было, бо на этапе зборкі дзяржавы дзейнічаў вельмі просты прынцып. Старыны не рушыць, навіны не ўводзіць. То бок пофіг ты праваслаўны, каталік, ці паганец, ці пішаш на кірыліцы, ці на латыні, ці наогул не ўмееш пісаць. Жыві годна і супрацоўнічай, і будзе табе шчасце. Полацкая, Віцебская, Смаленская землі ўвайшлі ў склад ВКЛ.
Былі, канешне, і канфлікты, непаразуменні з Літвой, але генеральна ад Вітаўта мы стабільна разам з Смаленшчынай. Горад пры гэтым расце, будуецца і багацее ўсё 15 стагоддзе. Урэшце, акурат са смаленскіх рускіх баяраў пачынаюцца розныя крутыя роды. Тыя ж, напрыклад, сапегі. Пра льва, дарэчы, у нас быў асобны відос, таму, калі ласка, паглядзіце яго ці пераглядзіце і падпішыцеся на наш канал. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Але тут Масква набіраецца сілушкі і стартуе са сваімі прэтэнзіямі. На ўсіх перамовах пачатку 1500-х гадоў маскоўскія дыпламаты далдоняць адное і тое ж. Аддайце Смаленск і Кіеў, тады будзем сябраваць. Ніхто ім не верыць і вось што далей. Больш за 150 гадоў нон-стоп войнаў за Смаленск. Вітанне ад нашага гістарычнага рэдактара. Калі для ВКЛ важны гандлёвы і культурны цэнтр, дык для Масковіі ўжо тады важна клепаць берасцейскія крэпасці, то бок пераўтвараць гарады ў цвярдыні і вайсковыя базы. Дарэчы, пра Берасцейскую крэпасць мы таксама распавядалі ў асобным выпуску, калі ласка, паглядзіце. Вось гэтыя агромныя сцены, вежы і ўмацаванні Смаленска маскоўская спадчына. Яна і зараз уражвае па маштабах. А гандлёвая частка, гасціны там двары і розныя купецкія хабы, усё гэта ідзе на маргінез, пераносіцца і знішчаецца. Ды і які там гандаль ды капіталізм, калі ідзе вайна. Вельмі падобна на Берасце ў пазнейшую эпоху. Смаленск нашы адваявалі ў 1611 годзе пасля доўгай аблогі. Тады на Масковіі смута, якой мы скарысталіся. Записывайце, калі ласка, паважаныя беларускія палітыкі. Маскоўскай смуты трэба карыстацца заўжды. Гораду даюць магдыбургскае права, еўрапезуюць, будуюць касцёлы і уніяцкія храмы. Леў Сапега, як чалавек разумны, бярэцца за голову і раіць сілай не насоўваць лацінскія справы. Але Рэч Паспалітай ўжо моцна ідэалізаваная дзяржава, таму не без перагібаў, на жаль. І гэта стварае таксама канфлікты, асяродкі канфлікту паміж праваслаўнымі і каталікамі. Маскалі бяруць Смаленск у 1654 годзе за Алексеем Михайловичем. Гэта пачатак страшнай, татальнай, невядомай вайны альбо маскоўскага патопу. У выніку гэтай вайны горад і весь той край ужо запісваюць у Масковію. Той факт, што замест культуры і гандлю топам для Смаленска стаў мілітарызм, горка адаб'ецца ў 1812 годзе, бо горад быў знішчаны, выпалены, спустошаны цягам напалеонаўскай кампаніі. У нас ёсць, дарэчы, таксама відос пра гэта, колькі мы ўжо іх нарабілі. Дзякуй, што вы з намі. Смаленская дарога і ўсё, што побач з ёй, пераўтварылася ў зомбі-ленд, а горад яшчэ доўга ляжаў у руіне ды папялішчах. Вось ён вынік іхных берасцейскіх крэпасцях усюды, куды яны прыходзяць. У 9-10 стагоддзе ніхто не апытваў крывічоў, як яны дзекаюць і цекаюць, якую згушчонку любяць, глыбоцкую ці рагачоўскую. Напішыце, дарэчы, у каментарах, якую вы больш любіце. А вось у 19 стагоддзе навука, няхай і імперская, дабралася да смалянаў і распытала пра мову, казкі, песні, тое-сёе сабрала і каталагізавала. Па ўсіх расійскіх зборніках і атласах Смаленшчына больш як на палову уездаў акурат беларуская. Там ёсць такі агромны акоўскі лес, напрыклад, па якім этнографы вызначалі мяжу, дзе беларусы, а дзе не беларусы. Дзякую Алексею Дзерманту, які некалі пра тое пісаў. Дарэчы, у пазначанай мною кніжцы спадара Акудовіча ёсць кавалак, дзе крытыкуюць Дзерманта за тое, што ён спрабаваў крывію нейкім чынам прывязаць к Расіі. Пра беларускасць на Смаленшчыне казалі тузы навукі 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Канешне, асноўны гэта Яўхім Карскі. Яго вялікая мапа беларускіх гаворак акурат уключае большую частку таго рэгіёну. Смаленскі край пазначылі як тэрыторыю, якую займалі смаленскія крывічы і дыялектная мяжа, якое праходзіла па моўнаму раздзелу паміж беларускімі гаворкамі і сярэдневелікарускімі ды паўднёва-велікарускімі гаворкамі. Тут на Смаленшчыны пачынаўся гістарычны стык беларускай мовы з расейскай. Але ўжо напрыканцы 19 стагоддзя фіксаваліся змены. Маўляў, стан у гаворках Смаленшчыны гэткі, што можна гаварыць аб іх развіцці па шляху страты карэнных беларускіх рысаў і замены расійскімі. Тым не менш, беларускія прозвішчы на Смаленшчыны, як і на Полачыне, то бок Іванёнак, Пятронак, Путронак, Лемешонак, асобна стаяць шляхецкія з часоў Рэчы Паспалітай, як той же Пржевальскі ці Сакоўскі могуць быць расіянамі. Вось показкі пра маскалёў са Смаленшчыны. Калі маскаль кажа суха, то падымайся да вуха, бо ён брэша. Ад чорта адхрысцішся, а ад маскаля не адмолішся. Ад маскаля полы падрэш ды ўцякай. То бок, мудры народ разумеў надалей, што мы не яны. Даследчык Уладзімір Глыбінны так пісаў пра знешні выгляд і музыку смалян. Смаленскі і бранскі селянін на кірмашы ды ў людзі, як усе беларусы, выязджалі ў белай магерцы і шэрай світцы. А за класічны народны інструмент у іх таксама беларуская дуда. Скураны круглы мяшок і прыткнутая да дзіркі дуда з пераборам для пальцаў, якая
грае і тады, калі ў яе пакідаюць дзьмуць. А вось яшчэ цікавыя дыялектызмы з таго рэгіёну. Напрыклад, утравець зарасці травою, асянець рабіцца надвор'ю як увосень, раўніць дзеліць на роўныя часткі, глыбіць дамагацца, дымна цяжкі настрой, работашна шмат работы, маладзьга аб моладзі грэбліва. А вось фрагмент вершыка на смаленскіх сценах Вацлава Ластоўскага, як сумны эпілог беларускай смаленшчыне. Смаленскіх сцен масіў патужны, у бяссіллі распластаўся. Забітай волі крывічоў мне ён над гробкам здаўся. На 1917 год, калі расійская імперія паўзла па швах, ні ў кого не было пытанняў, што смаленшчына беларуская. Бо бярэш мапу Карскага ды іншыя чыста навуковыя, не палітычныя працы, і там усё напісана. Таму не дзіўна, што на ўсебеларускам сходзе 1917 года былі і смаляне, роўна як і магілёўцы ці гарадзенцы. Таму і першае абвяшчэнне БСР акурат там, пад канец 1918 года. Беларусь па задуме гэта Менская, Гарадзенская, Віцебская, Магілёўская, Смаленская губерні. Пасля яно ўсё краілася і перакроивалася, бо мы прекрасна памятаем, што ад Беларусі з мязам зрэзалі палову па рыжскаму міру. А далей па унутрысавецкіх планах, то бок і Віцеб з Магілёвам запросто маглі б стаць часткамі РСФСР на вельмі доўгія гады. Ну, а Смаленшчыне тупа не пашчасціла. Яе крэпка далучылі да савецкай Расіі і ўжо не выпусцілі. Нават нягледзячы на гэта, усе 20-е гады на Смаленшчыну з БСР ішлі кнігі, падручнікі, ехалі выставы і розныя там хоры. На месцы стварялі бібліятэкі і гурткі беларускай самадзейнасці. Пасля ўжо ў 30-е за Сталіным яно ўсё накрылася медным тазам. Хоць нават зборнік песні беларускага народу, выдадзены Беларускай акадэміяй навук, дзе ўжо ўсіх нацыяналістаў расстралялі, у 1940 годзе ўсё адно ўключаў у сябе песні са Смаленшчыны. Але працэсы з'явіліся незваротнымі. Тут все вельмі падобна на гісторыю Кубані, дзе большасць да 1917 году складалі украінцы. Але пасля рэгіён проста закашмарылі ды русіфікавалі. Як вынік, ужо 21 стагоддзі толькі 29 000 жыхароў Смаленшчыны называюць сябе беларусамі. Гэта менш за колькасць жыхароў Рагачова. Гісторыя вучыць таму, як працуе імперыя ў плане русіфікацыі, а таксама нагадвае пра нашу кароткую памяць. Калі для беларусаў 1920-х ці, напрыклад, эмігрантаў 1960-х беларуская Смаленшчына гэта нешта бясспрэчнае, дык мы ўжо проста забылі пра ўсю тую гісторыю. Смаленск мог стаць нашым Харкавам або Дняпром, усходнім, але такім важным фарпостам, плюс носьбітам глыбокай гісторыі. Але ў руках Расіі стаў нейкай там пыльнай правінцыі зарослай баршчэўнікам. Ёсць вялікая просьба падпісацца на канал і ўпадабаць гэты відос, плюс напісаць каментар, безумоўна, па магчымасці і з улікам бяспекі. Таксама ёсць вялікая просьба не ўспрымаць сённяшні эпізод як нейкі там вокліч па тыпу Смаленск наш. У ідэальнай сітуацыі яго жыхары маглі б сабрацца і на нейкі там рэферэндуме, сходзе вырашыць, хто яны: Беларусь, Расія ці Смаленскае асобнае княства. Мы канал «Загляне сонца». Паважайце, калі ласка, чужыя межы і давайце беларусець разам.